Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. І навіна з апошняй хвіліни Злученыя Штаты размарозілі санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў, супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў, у тым ліку Белнафтахім, Белшина, Горадня, Азот. Гэта прадпрыемствы датычныя да падтрымкі Александра Лукашэнкі. Прычына – найгрубейшыя парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Брутальныя, узброеныя разгоны мірных дэманстрацыяў з боку сілавікоў пасля таго, як людзі выйшлі пратэставаць супраць фальсіфікацыі выбараў. Таксама сёння стала вядома, што Швейцарія пашырыла чорны спіс супраць асобаў і кампаніяў, якія падтрымліваюць дыктатуру Александра Лукашэнкі. Гэта можна лічыць адным з вынікаў візіту Святланы Ціханаўскай у Берн. А што яшчэ сёння ў навінах? Здзекі з палітвязняў. Один из надзирателей с садистскими какими-то порывами про ведро хлорки в камеру, это его такой фирменный знак. Москва патрабуе ад Лукашэнкі расплаты за падтрымку. Предложения по введению единой валюты, предложения по унификации налогового законодательства, они достаточно сильно ограничивают нашу независимость. База дармоедаў обновленная. Лукашенко, открывая кампанию борьбы с тунеядцами, дал команду, так сказать, всех пристроить к работе к 1 января, соответственно, 2015 года. Ну вот уже 2021 год, а борьба продолжается. Москва і Менск рыхтуюцца да стратэгічных вучэнняў «Захад-2021», каб на беларускай і расійскай тэрыторыі з супольнымі вайсковымі сіламі адпрацаваць абарону так званай саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. Пра гэта заявіў начальнік расійскага генштабу на сустрэчы з беларускім калегам. Тым часам прэса абедзвюх дзяржаваў публікуе звесткі Сусветнага банку, паводле якіх Беларусь – лідарка сярод краінаў, якія пазычаюць грошы ў Расіі. Анастасія Русецкая. Беларусь – найбуйнейшы даўжнік Расіі. Паводле Сусветнага банку на канец 2019 года наша краіна была вінная ўсходняму суседу больш за 8 мільярдаў долараў. Пры гэтым у мінулым снежні мы ўзялі яшчэ мільярд крэдыту. Такім чынам, маем звыш 9 мільярдаў доўгу. Мы зависим от России сейчас на момент. Мы, в принципе, если что-то... Люди у нас мало понимают, что если что-то менять, то надо работать. Если дают, почему не брать? Мы с вами многого не знаем. И все эти источники средств массовой информации я, например, не доверяю никому. Россия для нас всегда была страной, на которую мы всегда надеялись, опирались. Я думаю, что так будет и дальше. Россия нас не оставит. Агулам замежны доўг Беларусі складае 18 мільярдаў. Гэта дастаткова нармальны ўзровень, кажа эканамістка Кацярына Барнукова. Аднак тое, што паловы грошай мы вінныя Расіі, адлюстроўвае нашу залежнасць ад гэтай краіны і яе вялікі ўплыў на нашу эканоміку. Апроч таго, пасля леташніх падзеяў і рэпрэсій, якія працягваюцца і цяпер, знайсці іншых замежных пазычальнікаў, акрамя Расіі, ды, імаверна, Кітаю, практычна немагчыма. Наша зависимость, она не только в цифрах долга, она еще и в тех цифрах субсидий энергетических, которые нам Россия предоставляла и которые в прошлом достигали очень высоких цифр, то есть это могло быть несколько миллиардов каждый год. На фоне ўсё большай залежнасці вяртаецца тэма інтэграцыі Беларусі і Расіі. Напярэдадні беларускі пасол Владзімір Сямашка заявіў, што ў наступным месяцы могуць закончыць узгадненне ўсіх дарожных мапаў. 21 мапа ўжо гатовая да падпісання. Засталося ўсяго 7 мапаў. Да канца красавіка, я спадзяюся, яны будуць узгодненыя. І тады дарожныя мапы і праграму іх рэалізацыі магчыма будзе падпісаць у першай палове гэтага года. Раней уніфікацыі заканадаўстваў Беларусь супраціўлялася. На думку рэдактара выдання «Беларускі ежегоднік» Валерыі Касцюговай, перш за ўсё таму, што беларуская эканамічная мадэль агулам пабудаваная на тым, каб як мага менш адпавядаць сусветным эканамічным практыкам. В этом белорусская власть видит свою независимость в том, чтобы не считаться, что ли, с экономическими законами, не иметь никаких
независимых или, скажем, международных инстанций, которые бы могли вменить нарушение этих самых законов. Дагэтуль не падпісаныя дарожныя мапы аб падатковым заканадаўстве, мытных пытаннях, газе, адзінай прамысловай палітыцы, сельскагаспадарчай палітыцы. Няма згоды аб мапе, што прадугледжвае адзіны рынок нафты и нафтопродуктов. Очевидно, что те карты, которые уменьшают наши возможности вести независимую экономическую политику, например, там предложение по введению единой валюты, предложение по унификации налогового законодательства, они достаточно сильно ограничивают нашу независимость. Пра дарожныя мапы Лукашенко раптоўна загаварыў у Сочы падчас сустрэчы з Пуціным у канцы лютага. Распрацаваныя ж яны былі паза летась. Тады ж у Менску ды іншых гарадах Беларусі адбыліся пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй. Анастасія Русецкая, Белсат. Тым часам працягваюцца палітычна матываваныя крымінальныя працэсы супраць удзельнікаў пратэстаў. Суддзя заводскага раёну Менску Анжела Касцюкевіч агучыла вырак для Юрыя Сергея і Кірыла Казея. Буйны штраф, а таксама 6 і 7 гадоў пазбаўлення волі адпаведна. Іх абвінавацілі ў падрыхтоўцы да асабліва злоснага хуліганства і наўмыснага знішчэння альбо пашкоджання маёмасці, а таксама ў незаконным захоўванні боепрыпасаў. Асуджаныя сваёй віны не прызналі. Кірыл Казей заявіў пра гвалт з боку амапаўцаў і сказаў, што боепрыпасы яму падкінулі. Аднак суд адмовіўся прызначаць дадатковую экспертызу. А суд Пружанскага раёну прысудзіў Людміле Красоўскай 2 гады хатняй хіміі, абмежавання волі па месцу жыхарства і 300 рублёў пакрыцця маральнай шкоды за абразлівы каментар у соцсетках пра міліцыянта Дмітрыя Казарэнку. Круглянскі раённы суд зрабіў закрытым працэс супраць 3 жыхароў Магілёва, якія ў лістападзе змясцілі 6 роставых лялек з абразлівымі каментарамі на мастах у Магілёўскім раёне. А маці 5 дзяцей Вольгу Залатар пасля абскарджання меры стрымання пакінулі пад вартай. Яе вінавацяць у стварэнні экстрэмісцкага фармавання або кіраўніцтве такім фармаваннем. Вользе можа пагражаць да 5 гадоў абмежавання волі або да 7 гадоў пазбаўлення волі. Жыхара Менскага раёну будуць судзіць за захоўванне кнігі Змітра Лукашука і Максіма Гарунова «Беларуская нацыянальная ідэя», якую ўлады прызналі экстрэмісцкай. Адметна, што мужчына набыў гэтае выданне ў Акадэм-кнізе. Новыя сведчанні катаванняў у сумна вядомым ізалятары ў менскім завулку Акрэсціна. Адразу некалькі жанчын распавялі пра мэтанакіраваны здзек з палітычных арыштантаў. Вітаўт Сіўчык працягне тэму. Бесчалавечныя ўмовы, мэтанакіраваны здзек з жанчын. За нацыянальны сцяг на акне ўласнай кватэры Кацярыну на 13 сотняў адправілі ў изолятор. Один из надзирателей, который, вот с такими садистскими какими-то порывами, вот эта история, которую рассказывают многие девочки про ведро хлорки в камеру, это его такой фирменный знак. Але знайсці выратаванне ад акрэсцінскай канцэнтраванай хлоркі на верхніх нарах не было магчыма. Там была яшчэ горшая ўдушлівасць. Потек нос, к утру мы все были с распухшими лицами и красными глазами. Я думаю, что это не хлорка. Мне кажется, что они все-таки что-то распылили, какой-то газ. І гэта не канец здзекаў. Цэлую ноч жанчынам не давалі хадзіць у прыбіральню, пры тым, што ў камеры была пажылая асоба з гемароем і дзяўчына з крытычнымі днямі. Надзіральнік адмаўляўся выдаць туалетную паперу, а 22-гадовую дзяўчыну на 8 дзён пасадзілі ў карцер проста за яркую аблічнасць, пірсінг, татуіроўкі і дрэды. И это не было каким-то наказанием за поведение, просто ее туда поместили. Она сидела 8 дней, воду ей принесли только на 5-й. В камере вода была отключена. На 5-й день ей принесли 5-литровик с водой. Но сказали, ты только не пей, потому что там раньше хлорку разводили. Пасля выхаду з ізалятару здзек працягнуўся. Кацярыну праз пошту забавязалі заплаціць дзяржаве за ўтрыманне ў зняволенні. Здзекуюцца ж не толькі на Акрэсціна. Журналіста палітвязня Андрэя Александрова, а таксама ягоную сяброўку Ірыну Злобіну ў СІЗА нумар 1 паставілі на ўлік, як, цытата, схільных да экстрэмізму. Цяпер іх будуць вадзіць на нейкія гутаркі, увесь час будуць больш пільны нагляд за імі, і все гэта, безумоўна, перакачуе ў калоніі. Калі журналісты
атрымаюць прысуд. Раней такі статус атрымала наша калега Кацярына Андрэева. Ейны адвакат Сергей Зікрацкі распавёў, што ў карце журналісткі запісалі «змагарка». А сёння самога Сергея Зікрацкага выключылі з калегіі адвакатаў, забараніўшы займацца прафесійнай дзейнасцю. Безумоўна, гэта помста Сергею за яго прафесіяналізм, за яго прынцыповую пазіцыю падчас абароны Каці. Напярэдадні на 9 дзён у карце размясцілі палітвязня Міколу Дзядка за тое, што адказаў на вокліч «Жыве Беларусь». Сёння ягонага бацьку, былога суддзю Александра Дзядка выклікалі ў следчы камітэт. Спадар Александр упэўнены, усіх, хто займаецца палітычным пераследам, у будучыні чакае справядлівае пакаранне. Я только одно могу сказать этим людям. Им надо задуматься о том, что будет дальше. Напярэдадні дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен прэзентаваў даклад дзяржаўнага дэпартаменту пра сітуацыю з правамі чалавека ў розных краінах свету. У раздзеле пра Беларусь сярод іншага адзначаюць катаванні, беспадстаўныя забойствы сілавікамі ды пераслед журналістаў. Вітал Ціўчык, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Незалежных журналістаў з Пінску Андрэя Якімуша і Віктара Ярашука за падрыхтоўку апытання для Белсату суд пакараў штрафамі на 870 і 725 рублёў. Між тым, журналістаў, якія асвятляюць несанкцыянаваныя акцыі пратэстаў, плануюць прыраўняць да удзельнікаў гэтых акцыяў. Адпаведныя змены дэпутаты Палаты прадстаўнікоў плануюць унесці ў закон аб сродках масавай інфармацыі. Пра гэта паведаміў старшыня камісіі па правах чалавека, нацыянальных адносінах і СМІ, былы кіраўнік дзяржаўнага тэлебачання дэпутат Геннадзь Давыдзька. Нічога новага тут не будзе, і гэта, безумоўна, гэта парушэнне правоў журналістаў, таму што журналіст мае права прысутнічаць на мерапрыемствах у тым ліку, якія не атрымалі дазволу ад уладаў, і перадаваць адтуль інфармацыю. Вось перакрэсліванне гэтай нормай заканадаўства правоў журналіста прысутнічаць і перадаваць інфармацыю, вось гэта вялікая хіба тых прапаноў, якія зараз ужо падрыхтаваны. У Беларускай асацыяцыі журналістаў адзначаюць, што гэтыя ды іншыя змены ў закон аб СМІ значна пагоршаць становішча незалежных медыяў. Сам закон не плануецца выносіць на грамадскае абмеркаванне. Паводле баш, цяпер за кратамі і пад крымінальным пераследам 12 журналістаў. Трое з іх атрымалі рэальныя тэрміны. Гэта нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Іх асудзілі на 2 гады калоніі за жывы рэпартаж з разгону пратэстаў на плошчы Пераменаў, а таксама журналістка Тутбай Кацярына Барысевіч. Яна атрымала 1,5 года калоніі за тое, што распавяла грамадска важныя абставіны смерці Рамана Бандарэнкі, а канкрэтна пра тое, што ў ягонай крыві не было слядоў алкаголю. Ужо заўтра і паслязаўтра 4 прадстаўнікам фактычна забароненага Саюзу палякаў у Беларусі выставяць абвінавачанні. Гарадзенскага журналіста Анджэя Пачобута, старшыню Саюзу Анжэліку Борыс, Марыю Цішкоўскую з Ваўкавыску і Ірэну Бернацкую з Ліды затрымалі ў межах крымінальнай справы аб рэабілітацыі нацызму. Фармальную падставою для пераследу сталі гістарычныя і культурніцкія імпрэзы. Сёння праваабарончыя арганізацыі прызналі іх палітвязнямі. Што датычыць Анжэлікі Борыс і Анджэя Пачобута, яны знаходзяцца на Валадарцы. Адвакаты з імі сустрэліся. Адвакаты сустрэліся з сем'ямі, ну і настрой у іх добры. Гэта людзі, якія маюць высокія ідэалы, іх не проста так запугаць. Як паведаміла Ірэна Валюсь, чальцы фактычна забароненай у Беларусі арганізацыі адчуваюць падтрымку ад саюзаў палякаў па ўсім свеце, а менавіта праз акцыі салідарнасці. Тым часам у Беларусі працягваецца пераслед польскіх школаў. Цяпер ужо ў Смаргоні пракуратура патрабуе падаць анкетныя звесткі выкладчыкаў польскай мовы, спіс навучэнцаў, адукацыйную праграму і плацежныя дакументы. Ідзе красавік, глушы рухавік. Учора чарговы раз у Беларусі падаражэў бензін і дызельнае паліва. А вось заўтра падаражэюць цыгарэты. Зменіцца афармленне цэннікаў у крамах, а ў прыгожанні можна будзе набыць праз інтэрнэт. Але галоўнае, у Беларусі не мусіць застацца нізкіх заробкаў, ды абновіцца база так званых дармаедаў.
Пра змены, якія ўводзяць з заўтрашняга дня, распавядзе Ірына Дарафейчук. Зноў па 500, але ўжо не долараў. Пасля другога красавіка ў краіне не павінна застацца арганізацыяў з заробкамі меншымі за 500 рублёў. Ці маюць сёння такія заробкі, напрыклад, пенчукі? Полгорода не получают такие деньги. В целом считаю, что недостаточно высокая зарплата, чтобы прожить. У меня 600 где-то рублей, но прожить сложновато на самом деле. Эканамістка Наталья Рабова называе адсутнасць арганізацыяў з нізкімі заробкамі статыстычным цудам, бо большасць статыстычных звестак у нашай краіне хаваецца. Белстат, калі гаворыць пра заробкі, ён гаворыць пра гэтыя сярэднія лічбы, яны без уліку мікраарганізацый. То, мяркуючы па дадзеным Белстата, гэта праўда. Гэта так і ёсць, але гэта не значыць, што такіх арганізацый не існуе. Яшчэ адна ініцыятыва ўладаў рэалізуецца днямі. З другога красавіка ў крамах сэканд-хэнду нельга прадаваць новыя рэчы, бо пачынае дзеяць пастанова ўраду, прынятая напрыканцы мінулага года. На камеру прадаўцы дзеяння ўлады не каментуюць, але адзначаюць, што для іх нічога не зменіцца, толькі павялічыцца колькасць дзяржаўных праверак. Цягам першых 3 тыдняў красавіка абнаўляецца база гэтак званых дармаедаў, працаздольнага насельніцтва, не занятага ў эканоміцы. З траўня ім давядзецца аплочваць паводле поўных тарыфаў не толькі гарачую ваду, як дагэтуль, але і ацяпленне ды газ. База дармаедаў не новае рашэнне. Чыноўнікі ствараюць яе з 2017 года. То бок у них ёсць заданне, у чыноўнікаў. Яны павінны яго некім чынам исполняць. Вось яны гэтым і займаюцца. Эканамічная эфектыўнасць ад базы наўрад ці падлічвалася, зазначае адмыслоўца. А колькасці незанятага ў эканоміцы насельніцтва ўлады не называюць. Пачатак жа барацьбы з так званымі дармаедамі сягае 2014 года. Лукашенко, открывая кампанию борьбы с тунеядцами, дал команду, так сказать, всех пристроить к работе к 1 января, соответственно, 2015 года. Ну вот уже 21 год, а борьба продолжается. Прычына няўдачы ўладаў у гэтай барацьбе неэфектыўнасць беларускай мадэлі, але чарговае падвышэнне тарыфаў не выведзе людзей на пратэсты, бо не дае надзеі на перамогу, лічыць Сергей Николюк. Праўда, трэба адрозніваць пратэст ад пратэставага настрою. Если, так сказать, в первом случае мы видим, что протесты практически сошли на нет, и не последнюю роль здесь играют силовые методы, то количество людей, которые ощущают себя осознают себя в оппозиции к власти, я думаю, только растет. Таким чынам, падкрэслівае палітолог, сваімі дзеяннямі улады самі ствараюць сабе апазіцыю. Ірына Дарафейчук, Белсат. Найбуйнейшая параза беларускай футбольнай зборнай за ўсю гісторыю выступаў пад нацыянальнымі і дзяржаўнымі колерамі. У адборачным турніры да чэмпіянату свету на наступны год Бельгія ў сухую разграміла Беларусь на сваім полі 8-0. Зборная Бельгіі з нефармальнай назвай «Чырвоныя д'яблы» цягам амаль 2,5 гадоў узначальвае сусветны рэйтынг ФІФА. Беларусь з мінулага лістапада трымаецца на 88-й пазіцыі. Таму не дзіўна, што нашыя супернікі ў асноўным складзе абышліся без сваіх знакамітасцяў. Але адзін 18-гадовы нападнік французскага клубу «Рэн» Жэремі Даку пераўзышоў у майстэрстве беларускіх зборнікаў. 8-0. Няўжо лік адлюстроўвае розніцу ў майстэрстве? У чым жа прычына? Виноват, наверное, вся структура и система, потому что у нас, в общем и целом, наверное, все базовый отбор людей, детей, он завязан в основном на сдюшорах, у клубов, академий как таковых нет. Мне кажется, что работает здесь более советская система, где старые тренера, которые не знают новых технологий в тренировке и так далее, нету развития в общем. А там, где нет развития, всегда будет проигрыш. Верховное руководство. Не бывает плохих солдат, бывают лишь плохие генералы. Я считаю так. Вы всегда хотите найти кого-то виноватого. Белорусский футбол на своем уровне, на каком он и был. Поэтому кого винить в этом? Мы на таком уровне играем. На думку адмыслоўцаў, рэкордны разгром стаўся лагічным працягам сістэмнага крызісу ў беларускім футболе. А матчы Лігі нацыяў, дзе беларусам супрацьстаялі збольшага гэтак званыя футбольныя карлікі, апошнія гады толькі маскіравалі праблему. Детско-юношеский футбол, достаточно слабый чемпионат, в который затруднительно пригласить качественных легионеров, во многом потому, что весь футбол находится на государственном обеспечении. И все те, кто пытается строить
свою команду на каком-то частном бизнесе терпят крах, опять же, ввиду такого неприятия этих проектов со стороны Белорусской Федерации футбола. Сборная находится в удивительной ситуации, по крайней мере, сегодня после 0-8 мы видим, что футболисты застряли где-то в середине между теми людьми и теми болельщиками, которые желают перемен, и, собственно, те, кто относится положительно к нынешней власти. Игроки сборной, которые, выдержав паузу и решив отмолчаться, оказались, в общем-то, в положении критикуемых с обеих сторон. Калі 10-15 гадоў таму зборная Беларусі спрабавала дацягнуцца да статусу моцнага еўрапейскага серадняка, то за апошнія 5 гадоў яна стала на одну прыступку з аўтсайдерамі еўрапейскага футболу. Аднак заўзятары гатовыя прабачыць нават такія вынікі, калі каманда стане сапраўды народнаю. Александр Пуціла, Александр Баразенко, Белсат. Гэта ўсе навіны на сёння, але праз момант размова дня Віталія Цыганкова пра абставіны, якія прымусяць палітычны рэжыму Лукашэнкі пайсці на перамовы. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.